16 лістапада ў нашай краіне адзначаўся Дзень работнікаў сельскай гаспадаркі і перапрацоўчай прамысловасці. Напярэдадні гэтага прафесійнага свята ў Смаргоне прайшоў святочны канцэрт, на якім ушанавалі лепшых прадстаўнікоў аграпрамысловай галіны. Працаўнікі сельскай гаспадаркі, гэтак жа як і работнікі перапрацоўчай прамысловасці, не ведаюць, што такое выхадныя і святы. Але ў гэты дзень многія з іх знайшлі некалькі гадзін на тое, каб сустрэцца разам і адзначыць сваё прафесійнае свята. Госці пачалі збірацца задоўга да мерапрыемства. У гонар лепшых працаўнікоў раёна у фае раённага цэнтра культуры гучала святочная музыка, была арганізавана тэматычная фотазона, а перапрацоўчыя прадпрыемствы раёна арганізавалі дэгустацыю сваіх прадуктаў. Перш-наперш на сцэну падняліся кіраўнікі гаспадарак і перапрацоўчых прадпрыемстваў раёна, а таксама старшыня Смаргонскага раённага выканаўчага камітэта Андрэй Гардзей і першы намеснік старшыні начальніка ўпраўлення сельскай гаспадаркі і харчавання райвыканкама Руслан Жуковскі, якім былі ўручаны караваі са збожжа новага ўраджаю. Дорогие друзья, ваш непростой труд – это колоссальное вложение сил, энергии и опыта. Залогом успеха в любом деле и в аграрном секторе в первую очередь являются не только технологии, современное оборудование и техника, сколько трудолюбивые люди, преданные своему делу. В преддверии праздника я хочу высказать самые искренние слова благодарности всем нашим аграриям, начиная от полевода, механизатора, животновода, специалиста и руководителя. Всем, кто перерабатывает продукцию сельского хозяйства. Это наши коллективы молочного комбината, комбината хлебопродуктов, хлебзавода и других. Особые слова признательности адресую ветеранам отрасли. Тем, кто создал производственные и перерабатывающие мощности сельского хозяйства. Кто и сейчас в строю передает опыт молодой смене, настоящим и будущим хозяевам родной земли. Уважаемые аграрии, от всей души желаю каждому из вас новых производственных достижений и трудовых побед. Конечно же, востребованности. Пусть ваш труд всегда окупается богатым урожаем и достойными результатами, а сложности не погасят энтузиазм, веру в достижение поставленных целей. Прошедший год принес много интересного нам. Он был непростым, насыщенным, требовательным к нам и полезным по количеству накопленного опыта. Сельское хозяйство – наиболее уязвимый сектор экономики, поскольку во многом зависит от климатических условий. Но для аграриев не бывает плохой погоды. Бывают только условия, которые нужно найти свое правильное и верное решение. Считаю, что команда аграриев нашего района справилась с этой задачей достойно и достойно решает поставленные все задачи. Аграпрамысловы комплекс Смаргоншчыны сёння – гэта новыя перадавыя тэхналогіі і абсталяванне, сучасныя прадпрыемствы, малочна-таварныя фермы і сельска-гаспадарчыя комплексы. А стабільная і зладжаная работа ўсіх звенаў – гэта залог паспяховага развіцця Смаргонскага раёна і павышэння якасці жыцця людзей. У гэты дзень на сцэну запрашаліся першыя працаўнікі аграпрамысловага комплексу. Тут ушаноўвалі лепшых вадзіцеляў, механізатараў, аператараў машыннага даення, па дарожчванні маладняку, па вырошчванні і адкорме буйной рагатай жывёлы, загадчыкаў малочна-таварных комплексаў, аграномаў, загадчыкаў участкаў, інжынераў, ветурачоў і іншых. Граматамі камітэта па сельскай гаспадарцы і харчаванню ўзнагародзілі ветурача Ксупсаўбел 2016 Івана Давыдова, аператара птушкафабрыкі і механізатара фермы 5-го разраду філіяла Смаргонская птушкафабрыка ААТ «Лідахлебапрадукт» Тацяну Станковскую, трактарыста-машыніста сельскагаспадарчай вытворчасці в КУП Саўгас Смаргонскі Аляксея Пятроўскага, майстра крупянога цэха УВП Смаргонскі камбінат хлебапрадуктаў Алёну Філіпаву, вядучага заатэхніка УВП Смаргонскі камбінат хлебапрадуктаў Вікторыю Шпаковіч. Старшыня райвыканкама Андрэй Гардзей узнагародзіў дыпломамі Гродзенскага абласнога аграпрамысловага саюза дырэктара ВКУП Саўгас Смаргонскі Паўла Цвёрдага. Трэцяе месца ў конкурсе лепшы кіраўнік сельскагаспадарчай арганізацыі Гродзенскага абласнога аграпрамысловага саюза, а таксама трэцяе месца сярод кіраўнікоў сельскагаспадарчых арганізацый Гродзенскай вобласці на лепшы вынік па вытворчасці малака за трэці квартал 2025 года. Агульная колькасць узнагарод выміралася дзесяткамі, хаця вымераць працу гэтых людзей немагчыма. Именно вы, хлеборобы, механизаторы, животноводы, зоотехники, агрономы, руководители и специалисты хозяйств, предприятий, перерабатывающих промышленности своим самоотверженным трудом обеспечиваете продовольственную безопасность государства, жизненный уровень наших людей, благополучие каждой белорусской семьи.
общую стабильность в нашем обществе. Примите искреннее поздравление с профессиональным праздником. Пусть ваши поля дают богатый урожай, предприятия работают стабильно и успешно. Всем искренне желаю благополучия, всего самого доброго и светлого. Крепкого здоровья каждому труженику, мира и добра каждому дому. С праздником!